вас дожидаємо і святкувати починаємо. Так і толькі так на каларытнай, непаўторнай, смачнай мясцовай гаворцы сустракаюць гасцей у Доме культуры аграгарадка Псышчава, што ў 25 кіламетрах ад Іванова. На мове, якая жыве тут і не страчвае актуальнасці, ужо амаль 45 гадоў гавораць і выступаюць удзельнікі народнага фальклорна-этнаграфічнага ансамбля «Жураўка». Сёння іх 20 чалавек, самому старэйшаму 50 гадоў, малодшаму 13. Меня позвала Валентина Ивановна. Я хочу поступать в театральное училище, и мне это нравится. У нас всех хвалят, кажут, что нравится эта песня, так завораживает их это. Нравится всем, все время хлопают. Наймалодшы удзельнік Ваня Мярэчка адзіны мужчына ў гэтым кветніку. Зато які артыстычны хлопец паспеў ужо не толькі мясцовых дзяўчат абаяць, але і шматлікіх гледачоў. З нумарам «Набылыцы, набувалыцы», дзе Ваня галоўная зорка, псышчаўскую жураўку нязменна сустракаюць і праводзяць авацыямі. Була ще в дядька кобила, вона люльку курила. Була у дядька кобила, вона люльку курила. Мясцовыя прыказкі і прымаўкі, гульні, вясковыя абрады і больш за 30 аўтэнтычных песень, якія зараз выконваюцца выключна так, як гэта рабілі стагоддзя таму. Усё гэта назапашвалася дзесяцігоддзямі. Мы ездим на мотольские просьмаки, мы ездим на фольклор без межи, который у нас проходит. Участвуем наш коллектив «Народный фольклорный журавушка» в многих мероприятиях районных, местных, городских. Нас приглашают всюду. В прошлом году создали такий, вернее, обновили і такий обряд, як Олексій Теплий. От сьогодні ви його побачили, часть його. Ще в йому є такий, я можу розказати немножко про обряд. Обрядовое действие «Заказ пчел». Это как бы Алексей Теплый, это покровитель пчеловоду, охотнику, риболову. А так як у нас в нашому крові їх багато, на даний момент багато, так що ми вирішили от такий обновити вот этот обряд. 16-гадовая Алена Прокопович таксама з жураўкі. Яна, як і ўсе астатнія удзельнікі, не толькі выступае, але і размаўляе на мясцовай гаворцы. Не знаю, тут все просто, не надо як кого-то із себе представляти, просто сам, який ти єсть, такий показуєш себе. І все, нравится прославляти своє Псышчава. Піншчына, Столеншчына, Іванаўшчына, Драгічыншчына. У вёсках гэтых раёнаў і сёння яшчэ свабодна размаўляюць на гаворцы. Для непасведчаных яна мясцовы дыялект, для скептыкаў трасянка. А вось для гэтых дзяцей, іх бацькоў і дзядоў яна была і застаецца самай блізкай роднай мовай. Тацяна Будгусаім, Аліса Грыгарчук, Александр Дзяченко, тэлерадыёкампанія «Брэст».